Дэфолт на беларускай чыгунцы праз пратэрмінаваныя плацяжы па аблігацыях прадпрыемства страціла магчымасць эмісіі каштоўных папераў. Пра гэта паведаміла Міністэрства фінансаў. Да таго ж, паводле супольнасці чыгуначнікаў Беларусі праз праблемы з фінансамі ў хуткім часе чыгунка страціць некалькі лакаматыўных дэпо, ды плануе скараціць працаўнікоў. У чым прычына, разбіралася Аліна Скрабунова. Дэфолт па карпаратыўных бондах. Беларуская чыгунка не выканала абавязанняў па сваіх аблігацыях. Выпусціўшы іх яшчэ ў кастрычніку 2018-га, прадпрыемства змагло прыцягнуць 70 мільёнаў долараў. Тэрмін жа абарачэння аблігацыяў скончыўся сёлета ў чэрвені. На самом деле дефолт вот в данном случае значит, что они не отказались платить, это значит, что они просрочили сроки по платежам. То есть, что они не могут сплатить. Они официально не объявляли, что у нас дефолт. Да, это не БелЖД объявил, что дефолт. Это Минфин белорусский объявил, что у БелЖД дефолт, потому что она не платит по долгам. Праз дэфолт Міністэрства фінансаў забараніла беларускай чыгунцы далейшую эмісію каштоўных папераў. Паводле Андрэя Махоўскага, рэальных наступстваў дэфолту няма ні для чыгункі, ні для яе паручальнікаў. Маўляў, прадпрыемства як фінансавалася, так і будзе фінансавацца дзяржаваю. Мы же понимаем, что никто белорусскую железную дорогу банкротить не будет, ничего за долги она отдавать никому не будет. И на самом деле эти облигации, которые как бы облигации, это просто способ такой же скрытой поддержки, да, фактически со стороны государства, потому что, насколько я помню, основными покупателями этих облигаций были государственные банки. Дэфолт не адзіная праблема, якая напаткала беларускую чыгунку. Тэлеграм-канал супольнасці чыгуначнікаў Беларусі паведамляе пра аптымізацыю лакаматыўных дэпо і, адпаведна, скарачэнне штату. Усяму гэтаму ёсць адно тлумачэнне. Гэта ў першую чаргу звязана з тымі санкцыямі, якія былі накладзены на беларускую чыгунку менавіта з-за удзела ў расійскай агрэсіі. Мы памятаем, як у 2022 годзе беларуская чыгунка прыняла ўдзел, яна перавозіла гэтыя войскі, танкі і ўсё астатняе, і менавіта з-за гэтага на яе наклалі санкцыі. Гэта азначае, што зараз магчымасці беларускай чыгункі па аказванню гэтых паслуг вельмі і вельмі абмежаваны. Праз уведзеныя еўразвязам Вялікай Брытаніі і ЗША санкцыі беларуская чыгунка згубіла магчымасць транзітных перавозак на захад, а менавіта яны складалі аснову яе прыбытку. У сваю чаргу гэта выклікала рост запазычанасці па крэдытах і даўгах. Прадпрыемства зазнала тэхнічныя цяжкасці з дэталямі і рамонтам, выплатамі заробкаў, утрыманнем памяшканняў. Ці ўдасца беларускай чыгунцы кампенсаваць гэтыя страты коштам павелічэння перавозак у Расею? Мы разумеем, што кітайскі транзіт расце. Ён расце ў некалькі разоў за апошнія 5 гадоў, але ён не можа кампенсаваць усе тыя страты, якія былі з-за гэтых санкцый. Страты з таваразвароту з захадам і тыя страты, якія зараз ёсць у тым ліку з Расіі. Мы бачым, як падае расійская эканоміка, і гэта таксама выклікае падзенне ў беларускай чыгункі. Найбліжэйшым часам беларускую чыгунку чакае яшчэ адна расійская замова – перавезці з Расіі ў Беларусь вайскоўцаў, тэхніку і боепрыпасы для правядзення сумесных вучэнняў захад з 2025. Але, на думку Кныровіча, такія замовы разавыя і таму наўрад ці ўратуюць прадпрыемства. Аліна Скрабунова, Белсат. Больш за 4 мільёны тонн збожжа сабралі беларускія аграрыі. Такі паказнік бітвы за ўраджай падаюць у Міністэрстве сельскай гаспадаркі і харчавання. Кантраляваць хаду уборачнай кампаніі на палях у Смалявіцкім раёне на Меншчыне сёння выправіўся Лукашенко. Тэму працягне Ірына Юр'ева. Вот любо-дорого посмотреть на поле, обработано, все красиво. Паглядзець на палі Лукашенко зноў паехаў у сельскагаспадарчае прадпрыемства «Азярыцкі агра» пад Смалявічамі. Толькі 2 тыдні таму ён прыязджаў сюды ж з інспекцыяй хады ўборачнай кампаніі. Цяпер у цэнтры ўвагі Лукашэнкі рапс. Культура, якую ўлады і прапаганда гучна называюць беларускім чорным золатам. Рапс – гэта алейная культура, менавіта якая падыходзіць для нашего клімату, нашей мясцовасці, бо як сланечнік у нас не расце, і застаецца менавіта рапс.
1 мільён тоннаў семя рапсу штогод. Такую мэту аграрыям паставіў сёння Лукашенка. Сёлета ж задача аказалася зорачкаю. Паводле адмыслоўцаў Акадэміі навук, ураджай алейнага семя ўсё ж не дасягне мільённага ўзроўню. Пры гэтым улады рапартуюць, беларусы ўсё часцей аддаюць перавагу рапсаваму алею. За апошнія 2 гады спажыванне гэтага прадукту павялічылася на 20%, заявіў віцэ-прэм'ер Юры Шулейка. Аддаваць перавагу менавіта рапсаваму алею перад іншымі заклікае і сам Лукашенко. Не надо оливковое. Сёння ж яму паказалі навінку ад айчынных вытворцаў – рапсавы алей з водарам праванскіх траваў. Что за трава? Агульны ж ураджай рапсу, то бок з улікам алейнага семя ды іншых частак расліны, усё ж мае дасягнуць запланаванага 1 мільёна тонаў. Хаця і ўмовы надвор'я былі неспрыяльныя для гэтай культуры, адзначылі адмыслоўцы. Як і ў папярэднія гады, ураджай рапсу па выніку залічаць у агульны аб'ём сабранага збожжа. Апошні сёлета, паводле плану ўсё таго ж Лукашэнкі, мае скласці каля 11 мільёнаў тонаў. Але навошта ўладам такое змешванне лічбаў? Напэўна, з таких іміджевых прапагандысцкіх прычын, каб паказаць, што ў нас стабільнасць, высокія ўраджаі, што мы вось собираем столько. І, але это не зусім правільна рапс улічваць са збожжавымі культурамі, бо ўсё ж збожжавыя культуры даюць большую ўраджайнасць. У азярыцкім агра ураджайнасць рапсу дасягае 52 цэнтнераў на гектар. Гэта амаль удвая больш, чым сярэдняя летась па краіне. Сярод прычынаў такой ураджайнасці кіраўніцтва аграпрадпрыемства называе ў тым ліку дастатковую колькасць угнаенняў. А на думку Лукашэнкі, гэта чарговае сведчанне, што санкцыі на карысць Беларусі. Чего вы плачетесь? Удобрения некуда девать. Удобрения можно продать через продукты питания. Вложи в землю, получи корма, от кормов мясо, молоко и продай мясо, молоко. Што ж да рапсу, летась яго ўраджаю для дастатковай вытворчасці алею не хапіла. Як высветлілі журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру, у мінулым годзе Беларусь актыўна ўвозіла гэтую культуру з акупаванай Херсоншчыны. Ірына Юрова, Белсат. А падчас інтэрв'ю амерыканскаму журналісту Саймону Шустеру Александр Лукашенко пракаментаваў рэакцыю Расіі на ягоныя спробы наладзіць адносіны з США. Гэтак Лукашенко прызнаў, што ягоныя кантакты з амерыканскай адміністрацыяй выклікаюць заклапочанасць у МЗС і адміністрацыі прэзідэнта Расіі. Маўляў, Беларусь вінаваціць у вяртанні да палітыкі шматвектарнасці. Пры гэтым Лукашенко дэманстратыўна абурыўся, што Расіі можна весці шматвектарную палітыку, а Беларусі не. Больш за некалькі дзён у чаканні, каб трапіць у еўрапейскі звяз, на беларуска-польскай мяжы працягваецца транспартны калапс. Паводле сайту памежнага камітэту, на пераходзе Берасце-Трэспаль о 15-й гадзіне выезду з Беларусі чакалі больш за 2500 легкавых аўтамабіляў і 65 аўтобусаў. Антырэкорды ў даўжыні чаргі назіраюцца тут ужо тыдзень. Што адбываецца ў памежнай зоне, без каментара.